Вітаю! Ви глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Калінаўскага. Пачнём з навін з фронту. Частка батальёна «Літвін» прыбыла на фронт і пачала выконваць баявую працу на давераным адрэзку фронту. Байцы батальёна «Волас» здзяйснялі агнявыя налёты з выкарыстаннем кулямётнага і снайперскага агню. Таксама праводзілі контрсапёрнае мінаванне ў прытул да варожых пазіцый. Страты цяжкапараненых сярод байцоў палка на гэтым тыдні няма. Полк Калінаўскага запусціў свой мерч і краму, дзе можна набыць цішоткі з лагатыпам палка. З цягам часу асартымент крамы будзе пашырацца. Набыць цішотку можна з дастаўкай як па Украіне, так і па краінах Еўразвязу. Усе падрабязнасці вы зможаце знайсці на афіцыйнай старонцы крамы ў Інстаграм. Ссылку на краму вы можаце ўбачыць на экране і ў апісанні да відэа. Усе сабраныя грошы будуць ісці на забеспячэнне ваяроў усім неабходным, рэабілітацыю і іншыя патрэбы. Бучанская гарадская рада запрасіла ваяроў палка Калінаўскага, якія прымалі ўдзел у абароне Бучы на мерапрыемстве з нагоды Дня горада. Мэр горада прадставіў да ўзнагароды за абарону Бучы чальцоў палка, а менавіта Дзяніса Кіта, Алексея Псіхолага і пасмяротна Іллю Літвіна. На мінулым тыдні полк Калінаўскага правёў стрым. Камандзір штаба батальёна «Волат» і прадстаўнік штаба батальёна «Літвін» у прамым эфіры адказалі на шэраг хвалюючых пытанняў. У тым ліку пра мабілізацыю і магчымасць нападу з боку Беларусі. Распавялі, што рабіць тым, каго мабілізуюць, каб ісці з вайной ва Украіну, а таксама тым, хто застаецца ў Беларусі. Запіс стрыму застаўся на нашым афіцыйным YouTube-канале. Такія эфіры мы плануем праводзіць адзін раз на два тыдні. У сувязі з пашырэннем медыцынскай службы палка Калінаўскага аб'яўлены пошук лекара агульнай практыкі альбо тэрапеўта, псіхіятра або псіхатэрапеўта з вышэйшай медыцынскай адукацыяй. З вамі будзе падпісаны кантракт з Узброенымі сіламі Украіны. Вы атрымаеце вайсковы квіток і штомесячны заробак. Гэтыя спецыялісты будуць працаваць у тыле і сачыць за бягучым станам здароўя байцоў, а таксама ўдзельнічаць у рэабілітацыі тых, хто вярнуўся з фронту. Таксама нагадаем, што працягваецца звычайны рэкрутінг добраахвотнікаў. Полк мае магчымасці неабмежавана расці, таму запрашаем у нашыя шэрагі. Дасылайце свае анкеты ў чат-бот і далучайцеся да палка. Таксама вы можаце падтрымаць полк, аказаўшы спонсорскую ці валанцёрскую дапамогу. Інфармацыя аб тым, як гэта зрабіць, і кантакты для спонсораў-валанцёраў можна ўбачыць на экране і ў апісанні да рэлізу, а таксама на нашым сайце. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!